Психологи читают думки. Ты ж можешь мне отказать? Что за мной не так? На жаль, не. Я не экстрасенс. Я слухаю твае словы, аналізую іх і дапамагаю табе знайсці прычыны і рашэнні. Але ж психологи дают пораду. Что трэба рабіць, правда? Не зусім. Псіхолог не твая мама і не настаўнік. Я не скажу табе, зрабі так і будзе шчасце. Мы разам шукаем рашэнні, якія падыходзяць менавіта табе. Я моцная. Мне психолог не патрэбны. Ён для тых, у кого сур'ёзныя праблемы. Моцныя людзі якраз і звяртаюцца да псіхолага, бо яны клапацяцца пра сябе. Гэта як хадзіць у спарціўную залу для цела. Псіхолаг патрэбны для псіхічнага здароўя. А калі я пойду да психолога, все подумают, что я вар'ятка? Гэта вялікі міф. Людзі ходзяць да псіхолага, каб быць шчаслівымі і разабрацца ў сабе. Гэта такі ж звычайны спецыяліст, як трэнер ці стаматолог. Ну добра. А калі я схожу на один сеанс, усё павінна вырашыцца, так? Эх, каб усё было так проста. Адной сустрэчы мала, бо праблемы, якія фарміраваліся гадамі, не знікнуць за гадзіну. Але ўжо пасля першай сесіі ты можаш адчуць палягчэнне.